28 лістапада 1958 года у Брэсце нарадзіўся Володя Карват. Хлопчык, якому наканавана было ўсяго 37 гадоў зямнога жыцця, але імя якога назаўжды застанецца ў народнай памяці беларусаў. Звычайны школьнік, курсант авіяцыйнага вучылішча, ваенны лётчык першага класа, падпалкоўнік, начальнік паветрана-агнявой падрыхтоўкі 61-й авіябазы, першы герой Беларусі. 23 мая 1996 года при выкананні трэніровачнага палёту самалёт Уладзіміра Карвата загарэўся і стаў губляць кіраванне. Пілот мог катапультавацца, але вырашыў інакш. Адвёў машыну да бліжэйшага ляснога масіву ў бок ад населеных пунктаў. Цаной свайго жыцця выратаваў жыцці многіх. Нельзя забывать этот подвиг, который он совершил для белорусского народа. 61-я истребительная база, командование и личный состав чтит память и помнит бессмертный подвиг нашего первого героя Республики Беларусь Владимира Николаевича Карвата. Захоўваюць памяць героя ў яго роднай школе, а ў музеі памяти Карвата заўсёды адчынены дзверы. Я считаю, что именно обучение в классах правовой направленности, да и даже просто в классах начальной школы очень важно для нас, потому что мы каждый раз узнаем что-то новое о Карвате, а это часть нашей истории. Наша школа – это очень большая честь, что наша школа воспитала такого выдающего ученика, настоящего героя, то, что наши учителя, стены этой школы повлияли на формирование такой личности. Мы с гордостью отмечаем то, что молодое поколение брестчан – это достойная смена Владимира Николаевича Карвата. Патриотизм, чувство любви к родине, гордости за свою родину – это те качества, которые воспитываются на подвиге Владимира Николаевича Карвата. Акрамя роднай школы, імя першых герояў Беларусі носяць вуліцы ў розных населеных пунктах Беларусі. Стыпендыю яго імя атрымліваюць лепшыя курсанты авіяцыйнага факультэту ваеннай акадэміі. У дзень юбілею мітынг прайшоў і ля бюста Уладзіміра Карвата на бульвар касманаўтаў у Брэсце, а ў 8-й школе ўвесь тыдзень прысвечаны памяці героя.